У Брэсце з'явілася другая царква адвентыстаў сёмага дня. Гэта аб'яднанне вернікаў, якія належаць да пратэстанцкага веравызнання, каб павіншаваць адзін аднаго, веруючыя іх сем'і сабраліся на адкрыцці новага дома малітвы. Песнапенні царкоўнага хору слухаюць прыхаджане адразу дзвюх цэркваў адвентыстаў сёмага дня. Для кожнага з іх гэта важная сустрэча ў новым доме молитвы. Мы славим Бога и благодарим государственной власти за то, что мы имели возможность купить полуразрушенное здание. И в течение, скажем, 6 месяцев мы его завершили. И сегодня вот посвящаем его. 3 разы на тыдзень тут будуць праходзіць богаслужэнні, па выхадных днях школы хрысціянскай адукацыі. Акрамя гэтага служэнні для ўсіх узростаў, дзіцячае, маладзёжнае, сямейнае, а таксама служэнне здаровага ладу жыцця. У новай царкве ўжо ёсць некалькі хораў, свой аркестр і музычныя калектывы. У планах праводзіць разнастайныя духоўныя фестывалі і музычныя вечарыны. На карце шматканфесійнага Брэста з'явіўся новы дом, які адчыніў свае дзверы прыхаджанам. Катерина Булатецкая, Юрий Плинда, областные новины, Брест.